Пакуль геапалітыка сутрасае большую частку нашага свету, у Беларусі, дзякуй Богу, ўсё спакойна. І вось у краіне прайшоў суперкубак па футболе. Нябесная канцылярыя для гэтага нават трошкі выкруціла цяпло, таму гулялі каманды пры тэмпературы плюс 7 градусаў. Матч праходзіў на стадыёне Дынама Юні, які ўмяшчае 5000 гледачоў. У пратаколе зафіксавалі 3900 гледачоў, што для суперкубка даволі нядрэнна. Больш за тое, гэта рэкорд турніра, толькі вось уявіце сабе. Гулялі ў суперкубку МЛ і Нёман. І вось у матчы букмекеры прыгожа прэзентавалі свайго новага гульца без цыку Диабате. Ужо ў першым тайме малеец аформіў дубль з 2 перадач, дарэчы, Руслана Лисаковича. Ходзяць чуткі, што той Диабате у МЛ мае заробак у 25 000 евро ў месяц, а сам пераход абышоўся клубу 500 000 евро. Тут ужо не здзіўляемся, грошы у МЛ дакладна ёсць. Але не грошы ў футбол гуляюць. Нёман вырашыў пераняць апошнія тренды англійскай прэм'ер-лігі, асабліва Арсенала лонданскага, і вельмі якасна скарыстаўся стандартамі. Спачатку кутавы, пасля штрафной, абодва разы 21гадовы абаронец Нёмана Ілля Кірко знаходзіў свой момант. Дарэчы, у першым тайме да галоў правялі менавіта яго памылкі, але вось выправіўся хлопец. Пасля была серыя пенальці, і там МЛ прайграў. Гродна святкуе.